Слава Тобі, Господи, В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, сідайте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Сьогоднішнє Євангеліє круто. Напевно, ми шмат разом чули і розважали над ним. Я так само розважав над гэтым Євангелієм, рихтуючися до сьогоднішнього казання. Але ось одна річ мені відкрилася тільки підчас читання цих слов. Бо, читаючи це Євангеліє, слухаючи, ми задаємо часто питання, чому Господь судить людей поводле їх ось цих учинків милосердності. Чому не поводле віри? Чому не говорить ось там, значить, ви ходили в церкву, и тому вот вы будете избавлены. Вы приступали до споведи и будете избавлены. Приступали до причастия и будете избавлены. Але нет, и он говорит только про учинки милосердности, только про ту допомогу, яку люди оказывали тим людям, які своїм братам і сестрам, які є у потребі. Я звернув увагу на те, що говориться у перших радках сьогоднішнього читання, що Господь буде судити народи, що Він буде судити не християнів, але буде судити усіх людей, що Він буде судити і віруючих, і невіруючих. І, звісно, для нас, віруючих, є особливі критерії. Особливые критерии нашей верности Богу. Мы проявляем ее так само про молитву, про читание Слова Божьего, про удел в святых тайнах. Але для інших людей, для тих, які, може бути, не чули ніколи про Христа, для тих, які Христа не познали, які зустріли, може бути, у своєму житті одного, ці там не одного християнина, але який повів себе так, що відбив у їх охоту бути віруючими. Ось, поводле гэтых учинків буде судити Господь людей. Глядите, дорогие браты и сестры, чому так важно нам звернути увагу ось на такі учинки милосердності? Чому так важно нам то, що ось ми робимо для нашого ближнього? Не просто наша віра, не просто наша вірність Господу, але так само і ті учинки милосердності, про які говорить сьогоднішнє Євангеліє. Накормити голодних, там, допомогти тим, які подорожні, допомогти тим, які прагнуть. Ось тим, які знаходяться у шпиталі, там, у хворобі, у в'язниці. Чому це так важливо? Я думаю, що для нас важливо згадати тут таке біблійне навчання, про яке ми часто, може бути, не звертаємо на його увагу. Часто люди усе те, що їм належить, лишать своєю власністю. Ось мені належить, там, не ведаю, там, дом, машина, там, дача і все інше. И это мое. Я управе распоряджаться этим, як хочу. А глядите, часто можем где-нибудь у мас-медіа побачить приклади багатеїв, які мають, там, не ведаю, велизні гроші, і ими розпоряджаються, не так глупо. Здесь я сегодня читал, не сегодня, недавно здесь читал, что у некой арабской краине богатей набыл за некие шаленые миллионы долларов себе адмысловый номер для машины. То есть его машина была там не 3328, а там 5 номеров его был. И ему ось это хотелось. Бо в этой краине там, значит, только велизные шейхи, они мають там номери, там, значит, король має номер 1, там, ягоний там, сын має номер 2, а этот человек за миллионы долларов набыл номер 5. Ось. Чому так люди поступають? Тому що люди лічать, що те, що їм належить, це їх власність. Святое Писание от самых початков, от Старого Заповету, учить, що те, що належить чоловіку, це на самой справі не його власність. Це власність Бога. Ось земля, наприклад, основне багаття у старожитному світі. Ізраїль, народ Божий, лічив, що земля належить Богу. А ті люди, які на этой землі там пашуть, сіють і жнуть, це тільки ті люди, які розпоряджаються, як би можна сказати, орендатори цієї землі. І вони цією землею розпоряджаються, ось на цей час, на який вони живуть у земним життям. І тому, наприклад, бували у них такі звичаї, що коли хтось за свої долги віддавав землю іншому чоловіку,
то у юбілейны год, там, у 50-й год, гэтая зямля адыходзіла уласніку, вось таму, які аддаваў зямлю ў аренду. І, власна кажучы, не аддавалі яны гэтую зямлю за даўгі свае не забіралі, а забіралі проста ў часовае карыстанне і потым вярталі яе там праўдзіваму уласніку. Бо ўсё належыць Богу. І так у нашым жыцці ўсё належыць Богу, ўсё тое, што мы маем, належыць Богу. Усё тое, што мы лічым сваім, гэта на самой справе тое, што Бог нам даў у часовае карыстанне. Часовае, гэта значыць на час нашага жыцця. Таму тое, што мы тым, што нам належыць, дапамагаем іншым людзям, гэта, мы распараджаемся правільна тым Божым, той Божай уласнасцю, якую Бог нам даў, і якая служыць нам, нашай сям'і, нашым блізкім, але таксама іншым людзям, якім трэба наша дапамога, якім патрэбна нашай падтрымкі. Распавядаць пра тое, што рабіць нам, я не хачу зараз, таму што я думаю, што я сам бачу і вы бачыце, што прыкладаў дапамогі чалавеку у наш час вельмі шмат. Нават узгадаўшы гэтую нашу пандэмію, якая пачыналася вясною, колькі было актаў салідарнасці, колькі было актаў дапамогі адных людзей другім, тым, якія былі ў патрэбе, тым, якія былі ў небяспецы. Ды і калі казаць ужо пра нашу парафію, пра гісторыю нашай парафіі, ўжо такую недалёкую гісторыю, мы шмат рабілі дапамогі і для дзяцей, і для дарослых, і для вязняў, і так далей, і так далей. Мы ведаем усё гэта і бачым. Хачу звярнуць увагу толькі на одну рэч, на адзін невялічкі нюанс, які быў бы для нас важным сёння. Я гаварыў пра тое, што Богу належыць усё тое, што нашае, тое, што мы лічым нашым. І звычайна у нас такія асацыяцыі, не ведаю, з нашымі грашыма, калі мы гаворым пра гэта, што калі Богу штосьці належыць, гэта нашыя грошы, не ведаю, нашая машына, нашая кватэра. Гэта так, гэтымі рэчамі таксама варта служыць Богу. Але ў сённяшнім свеце большай каштоўнасцю з'яўляецца, напэўна, час, здольнасці, навыкі, уменні чалавека. Калі мы не можам, да можа быць і няма такой патрэбы, даваць там людзям раздаваць грошы, якія мы маем. Але вось раздаць наш час на тое, каб сказаць чалавеку добрае слово, каб падтрымаць яго, каб пабыць з ім разам, каб ахвяраваць свой час на тое, што проста пабыць з чалавекам і нейкім чынам даць яму сябе, даць сваё сэрца, даць сваю падтрымку. Гэта вось важна, можа быць, часамі. Таксама ахвяраваць свой час на малітву за чалавека. Глядзіце, колькі зараз людзей хварэе, ёсць нейкіх іншых небяспеках, нейкіх патрэбах. Ахвяруйма свой час за гэтых людзей, сваю малітву за гэтых людзей. І гэта будзе вось важная падтрымка наша. Можа важней, чым даць гэтаму чалавеку там грошы, ці нават сказаць добрае слово. А калі сказаць добрае слово, то сказаць такое слово, што слухай, трымайся, я за цябе малюся, я за цябе кожны дзень адгаварваю ружанец, я за цябе кожны дзень 10 хвілін малюся, я за цябе малюся там нейкія іншыя малітвы. Не тое, што я проста, раніцай устаў і кажу: а, Господи, зрабі добра ўсім тым людзям, якія прасілі за іх маліцца. Не, нейкую канкрэтную малітву, нейкі канкрэтны малітоўны акт, нейкую канкрэтную ахвяру складаць малітву за гэтага чалавека. Можа быць, часамі падтрымку словам, можа быць, падтрымку тэлефонным званком, падтрымку нейкай сваёй парадай, сваёй прафесійнай кампетэнцыі. Гэта ўсё таксама ёсць наша уласнасць, якая на самой справе не наша, а Божая уласнасць. І гэтым мы можам падтрымаць чалавека. І памятаем, што ўжо на наступным тыдні, праз тыдзень мы пачынаем Вялікі пост, і сённяшняе Евангелие, уласна, чаму яно на гэты дзень прыпадае? Каб падштурхнуць нас прыняць нейкае канкрэтнае рашэнне на Вялікі пост, якім чынам мы будзем пасціць, не толькі устрымаўшыся ад мяса ці ад нейкіх іншых прадуктаў, але таксама прыняўшы на сябе нейкі канкрэтны абавязак дапамагчы бліжняму ў чымсьці, каб праз гэтыя 40 ці 49 дакладней дзён Вялікага посту рабіць нейкую справу, якая была бы для нас гэтай постнай пастановай і якая бы паказвала нашу любоў да бліжняга. Амінь.